радость усіх святих, смилуйся над нами, моранку Божий, який береш на себе грехи і світу, даруй нам, Пане, моранку Божий, який береш на себе грехи і світу, вислухай нас, моранку Божий, який береш на себе грехи і світу, змилуйся над нами. Єзу тихий і покорний серцем, чини серце наше до Твоего подобными. Молимся, усемогутний вічний Боже, глянь на серце наймилейшого Сина Свого, на хвалу і ахвяру, яку Він складає Тобі за нас грешних. Змилуйся над тими, хто просить Твоєї милосердності, і даруй їм у ім'я Сина Свого Єсуса Христа, який з Тобою живе і володарить на віки вічні. Амен. Присвячення роду людського найсвятейшому серцю Єсуса. О Єзу наймилейший, откупитель роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножа Твоего алтара. Ми, Твоя власність і Тобі належить. сьогодні кожен з нас щиро дається найсвятейшому серцю Твоєму, каб ще більш з'єднатися з Тобою. Многие зовсім не ведають Тебе, многие отвернулись от Тебе, погорджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу найласкавейший, і притули усіх до святого серця Своего. Володаром будь нам, о Єзу, не тільки вірникам, які ніколи не відступилися від Тебе, але й синам марнотравним, які Тебе покинули. Допоможи, каб яных очей вернулися яны в батьковський дом і не згинули від нестачі і голоду. Будь володаром для тих, хто помилково ці праз нязгоду одлучився від Тебе. Приведи їх до пристанку правди і единства віри. Каб хутко настала одна очарня і один пастир. Одари костел Твой безпечною свободою. Дай усім народам супокой і згоду. Учини, каб на всій землі, от краю до краю, один узносився голос. Хвала Божому серцю, з якою прийшло для нас збавлення. Йому хвала і пошана навіки. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь.
ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. Дорогие браты и сестры, подчас этой святой мши помолимся и просим избавления вечного для Виталия Новицкого, для Станислава Дубицкого 30 дней после смерти, Ольги Тявловской 3 года, Франтишки и Йозаса Лукашавичуса. Перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли сложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогутному. И вам, браты и сестры, что совершили. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, теля великой хвалы Твоей. Пане Боже, хвала дару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранко Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління нашої, який сидиш праворучайця, смилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Ісу Христе, з Духом Святим у хвалі молиться. Амен. Молимся. Всемогутный Боже, ученикам мы завсёды шановали, любили имя Твое святое, бо Ты николи не покидаешь без опеки Ты, кого отуляешь своей отцовской любовью. Раз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе, и владарицу едности Духа Святого, Бог прозуще веки вечные. Амен. Читання книги Йова. Адказваючы, пан сказаў Йову з віхуры: «Хто замкнуў дзвярамі мора, калі яно схвалявалася, нібы выходзячы знутра, калі я хмары зрабіў адзеннем яго і цемру покрывам ягоным?
Я замкнуў яго ў межах маіх і паставіў замкі і дзверы. І сказаў: дагэтуль дойдзеш не далей, тут зламаеш свае ганарыстыя хвалі. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Славьте Пана, бо навіки Його милосердность. Славьте Пана, бо навіки Його милосердность. Хто виправляється на кораблях у моря, как вести справи на великих водах. Ти бачили справи Пана, і цуди Його у глибинях. Славьте Пана, бо навіки Його милосердность. И Он промовил и узнялся им кливый ветер, что усты мои хвали. Возносятся яны под небо, падают в бездань, их душа млеет у несчастьях. Славьте Пана, бо навіки Його милосердность. Али покликали Пана у недолі своей, и Он вызволил их от бедства, и Он перетворил бурю в тишу, и с упокоил хвали. Ти Пана, бо навіки Його милосердность, и веселится вояны стихли, а Он привел их до жаданого порту. Нехай дякують Пану за Його милосердность, за цуди Його для синов чоловічих. Славьте Пана, бо навіки Його милосердность. Читання послання святого апостола Павла до Коринтянаў. Браты, любоў Христа ахапіла нас, якія думаюць, што калі адзін памёр за ўсіх, то ўсе памерлі. А Езус памёр за ўсіх, каб тыя, хто жыве, ужо не дзеля сябе жылі, а дзеля памерлага за іх і ўваскрослага. Таму адгэтуль мы нікога не ведаем паводле цела. Калі ж ведалі Хрыста паводле цела, то сёння ўжо не ведаем. Таму, калі хто ў Хрысце, той новае стварэнне, даўняе мінула, вось сталася новае. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Великий пророк остался род нас, и Бог навидал свой народ. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия паводле Марка. Хвала Табе. У той дзень, калі настаў вечар, Езус сказаў сваім вучням: пераправімся на той бок. Адпусціўшы людзей, яны забралі яго з сабою. Калі былі ў чоўне, і былі з ім іншыя чаўны. І ўзнялася вялікая бура.
хвалі залівалі човен, так што човен ужо напаўняўся. А ён спаў на карме каля ўзгалоўя. Будзеці кажуць яму: «Настаўнік, не хвалюе цябе, што мы гінем?» І устаўшы, ён забараніў ветру і сказаў мору: «Замоўкні і супакойся». І вецер сціх, і настала вялікая ціша. Тады сказаў ім: «Чаго вы такія баязлівыя? Яшчэ не маеце веры?» Яны напоўніліся вялікім страхам і гаварылі паміж сабой: «Хто ён такі, што і вецер, і мора слухаюцца яго?» Гэта слова Пана. Сядьце, калі ласка. Галоўная ідэя сённяшніх чытанняў, сённяшняе чытання Святога Евангелія – гэта нашая вера і наш давер да Езуса Хрыста. Насколькі мы верым? Дарагія, Святое Пісанне, як вы ўжо знаеце, гэта кніга, якая нам кажа пра Бога. Не толькі нам дае інфармацыю, кім ёсць Бог. Евангелие дае нам інфармацыю, як Езус аб'явіў Бога нам. Другая асоба Найсвяцейшай Троіцы. Мы ведаем, што Езус – Сын Божы, Бог, які стаў чалавекам, памёр на крыжы дзеля нашага збаўлення. Ці можам падсумаваць, што Езус Христус – Бог, які нам аб'яўляе жыццё Божае. І ў гэтым з'яўляецца увесь пераказ Бога Айца у Хрысце. Калі мы Хрыста пазнаём, калі мы верым і давяраемся Яму, значыць, жыццё наша не змарнаванае, значыць, мы пражылі ўсё недарэмна. То есть мы ведаем, што са Святога Пісання мы пазнаем Бога. А з Евангелля мы пазнаем праз вусты самого Бога, пра унутранае жыццё Бога. Унутранае жыццё Бога, адносіны да другога чалавека. Сёння у нас адносіны Хрыста да чалавека і чалавека да Хрыста, можам так сказаць. Бачым цікавую сцэну, якую вельмі любілі маляваць шматлікія художнікі, артысты, якія паказвалі вось эту сцэну даволі ў такім палохаючым стане, асабліва сілы прыроды, якія узняліся супраць чоўна на мора, бездапаможнасць тых людзей, якія знаходзяцца ў гэтым чаўне, як паказвае Евангелие, што залівала човен. І Езус, які спіць у цішыні, спакойным сном на карме, на ўзгалоўю чоўна, спіць спакойна, не хвалюецца. І бачым хваляванне вучняў, як так сталася. Яны зразумелі, што Езус стомлены быў за дзень, столькі людзей прайшло да яго. Яны разумеюць, але ў гэтую хвіліну патрэбна ім дапамога. Яны бачылі усе цуды, усе знакі, якія чыніў Езус Христус. Мы не ведаем, якімі яны былі гледачамі, ці актыўнымі, ці пасіўнымі. Можа, яны ўжо прывыклі былі да таго, што бачылі гэтыя знакі, бо гэтыя цуды. Гэта таксама, дарагія браты і сёстры, важна ў нашым жыцці. Прывыкнуць да веры. Прывыкнуць да веры і быць такім не то што абыякавым, але гэта выдавалася шэрая штодзённасць. Цяпер вось якраз ідзе такі час, які мы называем звычайны час, можам сказаць, шэрай штодзённасці. А яшчэ сённяшнія дні такія, калі мы можам сказаць, так, гэта вясёлыя дні, бо дзень самы вялікі, ноч самая малая, але у тым часе такія сумнаватыя дні. Мы разумеем, што з гэтых дзён распачынаецца дзень памяншацца, а ноч павялічвацца. І так ідзе той цыкл, які ідзе год за годам. Шэрасць ось гэтая, так ідзе год за годам. Езус, каб аднавіць веру у апосталаў, што ён дапускае Бог вось такую буру часамі.
каб чалавек толькі троху, можам, як мы гаворым сённяшняй мовай, перажыў невялікі стрэс. Перажыў стрэс, можа, панаракаў на Бога, як так сталася. Мне так, вось я перажываю буру ў маім жыцці. Дзе ты, Божа, дзе ты дзеўся? Што ты, чаму я застаўся адзін на гэтым моры, поўным хваляў? Дзе ты? Бачым, вучні змагаліся да пары да часу, змагаліся супраць ветру і, кажуць, не хацелі будзіць Езуса, хацелі, каб ён адпачыў, але ў пэўную хвіліну бачаць, як падае аўтар Евангелія, што сітуацыя стала даволі небяспечнай, яны пачалі прызываць Езуса, будзіць Езуса. Паглядзіце, кожны з нас, напэўна, у гэтай сцэне евангелічнай бачыць сваё жыццё, якое, можа, не адзін раз здаралася перажыць кожнаму з нас, калі мы ўжо даходзілі да пэўнай такой хвіліны альбо да пэўнага крэсу, выдавалася, што ўжо за гэтым крэсам зараз уже будзе нешта будзе такое уже моцнае, надзвычайнае, трагічнае ў чалавека, ў жыцці чалавека, і нейкім сэнсе трэба будзіць Езуса. Трэба нам нешта распачаць, трэба вось зрабіць, учыніць нейкія дзеянні ў адносінах да Бога. Гэта значыць, трэба прасіць, трэба маліць. То есть мы уже страцілі нашу чалавечую магчымасць, наша чалавечая сіла, моц страціла ўсякую надзею, мы пачынаем прасіць. Чалавек перажывае гэта. Чалавек перажывае навяртанне. Часамі атрымоўвае, не атрымоўвае тое, чаго просіць, бо бывае вельмі часта мы просім, умеем, не умеем, але просім Бога здароўя, просім Бога ласкі для нашых бліжніх, розных знаёмых, перажываем такі стрэс унутранага жыцця, але пытанне заўсёды нашага аднаўлення, як мы аднаўляемся ці не аднаўляемся, ці мы унутры рыхтуемся да нейкай адновы. Бачым вучні, што было з вучняў, калі яны прыплылі, але калі яны ўбачылі, як мора сціхла, убачылі вялікі знак, што вось тыя стыхіі, якія збунтаваліся супраць іх, яны нікчэмныя сталі, яны перасталі існаваць. Мора сціхла, і хоць яны асталіся на моры яшчэ, яны не прыплылі адразу да берага, але мора сціхла, вецер сціх, цішыня наступіла. Бачаць усемагутнасць Езуса Хрыста. Можа, для нас гэта такая навука і стоіць на працягу тыдня раз, другі раз перачытаць вось гэта Евангелие ад святога Марка, 4 раздзел ад 35 верша. Пачытаць раз, другі і падумаць, паразважаць над нашым жыццём, як нашае жыццё, прыпомніць сабе тыя буры вялікія, якія ўздымаліся, як мы сябе паводзілі. Ці мы паводзілі так, як гэтыя вучні, якія сёння заклікаюць Езуса Хрыста, ці мы змагаліся і вельмі часта праігравалі гэтае жыццё, не звяртаючы увагу на Езуса Хрыста. Але мы вернікі, якія сёння сабраліся, перш за ўсё мы памятаем, я і тоже разумею кожнага з нас, мы ведаем пра Бога, мы просто так не прыходзім да касцёла. Мы спадзяемся на Бога, бо сам прыход да касцёла, само тое, што мы уже прыйшлі да споведзі, прыйшлі да касцёла, прыйдзем да камуніі, мы давяраемся Езусу Хрысту, мы ведаем, што ў цяжкую хвіліну нашага жыццёвага змагання мы звернемся да Бога. Але заўсёды паўстае такое пытанне, ці мы гэта рабілі. Пагэтаму я бы хацеў бы, каб кожны з вас, і мне, і вам, каб мы паразважалі на працягу тыдня раз ці два разы вось над гэтым урыўкам евангелічным, бо гэта вельмі важна для нас. Паразважалі, падумалі, замест тых малітваў, можа, якія мы чытаем штодзённа, калі дададзіце яшчэ гэты урывачак евангельскі, то будзе яшчэ дадатковы плюс для кожнага з нас. Мы на гэтым тыдні ўспаміналі святога Алёйзі Арыоны, Ганзага, святога Алёйзія, маладога чалавека, які зышоў з гэтага света ў 23 гады, толькі маючы. Памёр ад таго, што памагаў змагацца з хваробаю, з заразаю, якая бушавала ў тыя часы. Гэта быў
канец 16 стагоддзя ў Рыме. Чалавек быў з багатай сям'і, які меў магчымасць, які мог замкнуцца і ў любом замку свайго бацькі ці каго перасядзець, але ён паступіў у манастыр, хацеў быць, і калі прыйшла бяда, хацеў быць разам з усім народам, хацеў быць разам, хацеў дапамагаць хворым, не думаў, не клапаціўся пра тое, што станецца з ім, не хваляваўся, што ён можа зайсці з гэтага света, бо быў заўсёды прыгатаваны стаць перад Езусам Христом. І калі я чытаў з жыцця гэтага святога, гэтай святы уже з 12-гадовага ўзросту адчуў вялікую асалоду ў малітве. Нават 7-гадовага ўзросту, будучы малым дзіцём яшчэ, адчуў вялікую прагу малітвы, якую навучыўся дома. А ў 12 гадоў прысвяціў сваё жыццё Богу, аддаўся Богу. То есть чалавек, які не толькі там прысвячаў малітве там пэўны час, 2 часа, як гаворана, ў дзень, але прысвяціў сябе больш малітве. А мог бы прысвяціць гульні, мог бы прысвяціць балам, на якія было стаць яму. Стаць, бо бацька быў адзін з найбагацейшых людзей Еўропы, дарагія браты і сёстры. Стаць яму было на гэта. Гэта прыклад таксама святого Станіслава Косткі, святого Казіміра, нашага патрона, пакравіцеля. Ім было стаць, але не прысвяцілі той час малітве. Поэтому, помимо наших молитваў, часамі трэба задумацца, а якое Евангелие мы чыталі на працягу у нядзельку, калі сабраліся ўсе на малітвы. А ксёндз гаварыў прачытаць гэтае Евангелие, гэта вельмі цікавае. А прыпомніць трэба, калі ў мяне была такая бура ў маім жыцці, калі я звярнуўся да Езуса, ці можа не звярнуўся, ці можа мала звярнуўся, ці толькі можа заклікаў, а паабяцаў нешта пану Езусу, а потом забыўся. Поэтому, дорогие браты и сестры, нехай вось не то, что домашнее задание, але вось гэтая практика чытання Евангелия нехай будзе з нами на працягу гэтага тыдня. А таксама, бо гэта памятаем, бо гэта штодзённасць нашая. Гэтая практика нехай памнажае нашу молитву, не уводзіць у нас у нейкую шэрасць наша молитва, у нейкая штодзённасць, але дасць нам трошечки такі молитвовный стресс для нас, дапаможа нам лепей глыбей пазнаць Бога, лепей глыбей пазнаць Яго праўды і умець звярнуцца да Бога. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Открыем наше сердце Богу, які няспынна напаўняе нас сваімі ласкамі, і ўзнясём да Яго супольныя малітвы.
Молімся за Христовы касцёл, каб ён нястоўна абвяшчаў добрую навіну аб воскресенні свайго укрыжаванага Пана. Цябе просім. Молімся за святога айца і біскупаў, пераемнікаў апосталаў, каб у цяжкія хвіліны яны адчувалі дапамогу свайго боскага настаўніка. Цябе просім. Молімся за тых хрысціянаў, якія не прымаюць святых сакраментаў, каб яны не аддаляліся ад Хрыста і здолелі прыняць яго любоў. Цябе просім. Молімся за тых, хто зараз знаходзіцца ў адпачынку, каб яны аднавілі свае фізічныя і духоўныя сілы для выканання сваіх абавязкаў. Цябе просім. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб ажыўленыя Божай любоўю яны жылі ў спакоі і еднасці. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы навучыліся дзякаваць за кожнае атрыманае дабро і дзяліцца ім з іншымі. Цябе просім. Прашу Бога Всемагутнага за памерлых Віталія Навіцкага, за памерлага Станіслава Дубіцкага, за памерлую Вольгу Цяўлоўскую, за памерлую Францішку і Йозаса Лукашавічуса. Нехай Христос, Пан, обмывший их у своей крови, ведя их в небесное владарство. Тебе просим. По заклику нашего митрополита помолимся особливым чином сегодня за усіх загинувших подчас военных дій на території Білорусі. Як ведаем, сегодня такий день особливый не только для нашей земли. Мы ведаем, что тут так само еще раз началась великая бойня праз некалькі месяцаў пасля пачатку другой сусветнай вайны. Бойня паміж двума страшнымі рэжымамі, бальшавіцкім і фашысцкім рэжымам. Гэта бойня прынесла шмат ахвяраў нашай зямлі, нашай беларускай зямлі. І якраз у першыя дні вайны згінуў наш ксёндз у Стоўбцах, ксёндз Адольф, які працаваў тут, астаўся адзін, праз некалькі год, у 43-м годзе загінуў. Таксама адзін з нашых ксяндзоў у концлагеры у Калдычеве, ксёндз. Поэтому просім Бога Всемагутнага ласкі збаўлення для ўсіх ахвяраў гэтай страшнай вайны, страшнай трагедыі, якая адбывалася на нашай зямлі. Нехай Бог Усемагутны ў сваёй вялікай міласэрнасці спашле Духа Святога на тых людзей, ад каго залежыць спыненне войнаў, якія сёння ідуць на зямлі, асабліва ва ўкраіне. Просім Бога ласкі міласэрнасці для Европы, для ўсяго зямнога шара, каб спыніліся войны, хай знікнуць войны. Дай час спакойны, благаслаўлёна Троіца. Цябе просім. Малюся і прашу Бога Усемагутнага таксама за усіх несправядліва асуджаных людзей, асабліва святароў, просячы для іх сілы, моцы вытрываць у несправядлівым асуджэнні. Шмат святароў знаходзіцца несправядліва засуджаных і ў нашай краіне, і па-за нашай краінай, каталіцкіх святароў, якіх беспраўна трымаюць, як кажуць, безвінна трымаюць. Это такая страшная трагедия для того народа, чьи святары находятся в вязнице. Молимся за тех, кто осуждает другого человека несправедливо. Нехай зверне, просим навертания их несправедливо праз дзеянні, праз словы, праз сродки массовой информации. Это страшная трагедия. Осуждать другого человека безвинно. Просим навертания их, Тебе просим. Выслухай нас, Пане. І за ўсіх наших ахвярадаўцаў просім Христовага благаслаўлення, за ўсіх, хто стараецца дапамагаць нам пры касцёле. Нас чакае такая вельмі такая адказнае здарэнне, можам сказаць, нашу парафію. Просім Бога Усемагутнага благаславіць. Нас чакаюць раскопкі невялікай часткі нашага касцёла старадаўняга, той часткі, дзе знаходзілася калісьці, знаходзілася труна айца Фабіяна,
дзе знаходзіліся ўсе нашыя дабрачынцы, капліцы святого Бенедыкта, якая была вельмі прыгожая капліца калісьці, і раскопкі падвалаў гэтай капліцы, затым аднаўлення гэтых падвалаў, таксама адбудовы капліцы гэтай. Нехай Бог благословляе нас ва ўсіх гэтых пачынаннях. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Милосердный Боже, Боже, Ты любишь усіх людей, выслухай наши молитвы и просьбы. И одари нас Твоим спокоем. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Завсёды это моё сердце погляди, Ты любовь моя одиная. Табе верую, Пане мой, всё моё житё, и теперь я Твой назавсёды. Это моё сердце погляди, Ты любовь моя одиная. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу и ахвяру принял Бог и Отец Всемогутный. Просим Тебе, Пане, эту ахвяру, прими, просим Тебе, Пане, эту ахвяру хвалы и милостивления, и учеников очищенные моцаю Ее, мы могли ахвяровать Тебе щирую любовь наших сердцев, праз Христа, Пана нашего. Пан з вами. И с духом Твоим, Гору серці. Основа земных домана. А дякуєм Пану Богу нашому. Одна это и справедливо. Запrawdy godna гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане Святы Ойче, Всемогутный Вечный Боже, от Тебе походить усё, что есть на свете, по Твоим слове изменяются поры года. Ты стварыў человека на свое подобенство и подпарадкаваў ему гэты дзівосны сусвет. И ўсё, что яго напаўняе, каб ад Твайго імя люди панавалі над усім стварэннем и прославляли Тебе ў Твоих справах праз Христа Пана нашего. Таму з усімі анёлами мы Тебе прославляем, з радостью ускликаючим. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. Запrawdy, Boże, Ty święty i sprawiedliwa chwalić Ciebie wszystko Twoje stworzenie. Bo przez Syna Twojego Pana naszego Jezusa Chrysta, dziejsnej mocy Ducha Świętego, Ty wszystko ożywляешь, освячаешь i niespłynnie zbieraешь naród swój, kab od wschodu słońca do zachodu składał imieniu Twojemu czystую achwiarу. Тому у єдності з усім Костьолом у перший день тижня, коли Єсус Христос воскрес і спаслав на апостолов Духа Святого праз Христа, покорно молим Тебе, Пане. Освяти моцею Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталіся яны целом і крывёю Сына Твоего, нашего Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу.
Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, ўзяў хлеб і падзяку табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иезу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего престолу хвали. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама яго цудоўнае воскресенне ў неба ўшэсці, чакаючага другого прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыі, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апостоламі Тваімі слаўнымі мучанікамі, са святымі арханёламі Міхалам, Рафалам і Габрыэлем, святым Казімірам і благаслаўлёным айцом нашым Фабіянам, і ўсімі святымі, пра заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынесла ўсяму свету супакой і збаўлення. Будь ласкавы мацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойче, ласкава з'яднай з сабой усіх хрысціяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй дышоў з гэтага свету, міласціва прымі валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале праз Хрыста, Пана нашага, праз якога даруеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча всемогутны, у єдності Духа Святого уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Аминь. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть в небе, светися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога. Дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы до всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и присня збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твоего владарства и моц, и хвала
Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, или на веру Костела Твоего, и будь ласкавый сходно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, ки живешь и володариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с тобою и с Духом Твоим. Супокой с тобою. Baranko Божий, ягаки береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Baranko Божий, ягаки береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Baranko Божий, ягаки береш на себе грехи світу, одари нас супокоєм. Баранок Божий, будь той, кто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб Ты увійшов до мене. Але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Добрый пастырь, и життя моє отдаю за овечек. Хліб найтяжчий, огорни своим молчанием, скременил белый хвост их, собери мою землю. Хлеб найтяжчий, огорни своим молчанием, скременил белый хвост их, собери мою землю. Огорни мяне, каб як ты стаўся хлебом. Огорни мяне, каб як ты стаўся хлебом. Поблагослови я хлеб подели, поміж тими, хто прагне. Поблагослови я хлеб подели, поміж тими, хто прагне. Хліб найтяжчий, огорни своим молчанием, скременил белый хвост их, собери мою землю. Хліб найтяжчий, огорни своим молчанием, скременил белый хвост их, собери мою землю. А кришинки тия, якія застануться, а кришинки тия, якія застануться, роздай тим, хто не вірить у своє прагнення, роздай тим, хто не вірить у своє прагнення. Хліб найтяжчий, огорни своим молчанием, скременил белый хвост их, собери
помолимся. Пане наш Боже, Ты умацовал нас наисвятейшим телом и кровью Твоего Сына. Просим Тебе, каб ахвяра, якую мы часто Тебе складаем, была для нас задатком вечного збавления праз Христа, Пана нашего. Амин. Пашаны, на гэтым тыдні наступныя святы ўспаміны. 24 чэрвеня, паслязаўтра ў панядзелак, урачыстасць нараджэння святога Яна Хрысціцеля. Святая імша будзе наступным чынам у 9 гадзін раніцы ў Стоўбцах, у 18:00 у Новым Свержні і ў 19:20 таксама ў Стоўбцах. Запрашаю на святую імшу урачыстасць нараджэння святога Яна Хрысціцеля. 28 чэрвеня, пятніца, святога Ірынея, біскупа і мучаніка. 29 чэрвеня, субота, урачыстасць святых Пятра і Паўла, апосталаў. Святая імша ў Стоўбцах у 9 гадзін і ў 19 гадзін вечара. У 12:00 у Новым Свержні адпуст, тытул касцёла. У аўторак і чацвер святая імша ў 9 гадзін, у сераду і пятніцу ў 19 гадзін. У нядзелю, як заўсёды, у Ацэдзе імша 7:45, Жацерава 9:15, Новы Свержань 13:00. Чэрвеньскія набажэнствы яшчэ на працягу гэтага месяца мы будзем праводзіць, як заўсёды. Выказваю шчырую ўдзячнасць за вашыя ахвяраванні на працы па даўпраўпарадкаванню касцёла. У нашым касцёле мы дарабілі, тут не было у нас тых самых плінтуса, такой плінтус спецыяльны пад граніт. Вось тут кусочки такі мы, і з той стороны кусочки, каб было бліжэй алтара і прыгажэй. Мы дарабілі гэты плінтус, уже кажуць, тут так справы завершаюцца патроху, тыя мелкія мелачы, як мы гаворым заўсёды, стараемся дарабіць і ў нашым касцёле. І вядзем паралельна таксама аднову капліцы ў Жацерава, стараемся аднавіць таксама капліца, якая прысвечана Найсвяцейшаму сэрцу Езуса. Але самае галоўнае, дарагія браты і сёстры, гэта ў нас таксама для нашых Стоўбцах. Нам далі дазвол на раскопкі. Інстытут гісторыі пры Акадэміі навук Беларусі далі дазвол, мы атрымалі ўсе дазволы. На гэтым тыдні мы арганізуем пачатак раскопак, там, дзе была капліца пры старым касцёле. Гэта невялікая такая адлегласць, там капліца невялікая была, невялічкая капліца. Нам наша задача якая? Адкапаць, што засталося ад фундаментаў. Калі мы бачым на том вобразе, дзе унізу святы Фабіян зараз, а верх гроб такі стаіць святого Фабіяна, гэта якраз у падзямеллях той капліцы, якую мы жадаем раскапаць. Там павінны падзямелля захавацца. І наш план будзе такі, гэтыя падзямеллі, кажуць, захаваць. Калі можна там аднавіць гэтыя падзямеллі, і потом, і кажуць, закансервіраваць гэта ўсё, і кажуць, ужо не закопваць, і будзем далей рабіць, даследуем, што асталося, што можна рабіць, што не можна рабіць, і далей будзем праектаваць гэтую капліцу, рабіць праект капліцы далейшым чынам, але нам трэба абавязкова вось гэта зрабіць, каб ведаць, дзе яно знаходзіцца, бо мы дакладна не ведаем, дзе яно знаходзіцца. А калі праект робіцца, праект павінен быць дакладны што да сантыметра. Вось гэта нас такая чакае праца. Паэтаму трэба будзе так валанцёры, хто хоча раскапаць. Мы яшчэ там напішам у чаце, калі гэта будзе, першы дзень гэтых раскопкаў. Капаць там экскаватарамі, напэўна, не будзем, а будзем капаць лапатамі большасці, паэтаму гэта не будзе так хутка. Гэта не будзе хутка, а гэта будзе так паступова, паціху, патроху, каб мы змаглі там усё акуратна зрабіць, і гэта ўсё там
Можа, пачатак начнем троху экскаватарам, але потом, ну, на жаль, экскаватарамі гэты касцёл развальвалі, а прыйдзецца адкапваць лапатамі. Поэтому так, буду запрашаць на гэтыя мерапрыемствы. Панядзелак будзе вядома, калі што будзе. Ярка. 5-6 ліпеня Буцлаўскі фэст. Арганізоўваць паездку будзе пані Людміла Валіцкая, запіс у ларку. У супольцы, у вайберы будуць паведамленні. Мы ведаем, памятаем, што 16 па 21 чэрвеня пры касцёле былі канікулы з Богам для дзяцей. Я хочу падзякаваць за прысутнасць, добрыя паводзіны, удзел у імшах і аніматарам, якія першы раз былі ў гэтай ролі нашай катэхетцы Кацярыны, прыезджаму аніматару Паліне, сястры Наталлі, за цікавую праграму канікул, за іх старанне, жаданне быць з дзецьмі, валанцёрамі, поварам, пані Ядзе Русецкай, Наталі Жаўнерчык, Жанне Валацько і ўсім, хто прычыніўся да іх правядзення гэтых летніка. Дзеці казалі, што было вельмі цікава, вельмі смачна таксама. Нехай Бог благаслаўляе. Дзякуй вам за такую дапамогу. Для нас гэта было такое першае дасвядчэнне, калі мы самі сваімі сіламі, кажуць, рабілі гэты летнік для дзяцей. Мы можам зрабіць праект, можна зрабіць на наступны год там не тыдзень, а 2 тыдня, напрыклад. Больш вельмі гэта, знаеце, не то, што але для тых людзей, але для дзяцей гэта вельмі карысна, вельмі добра. Былі прывычныя ездзіць паследнія гады ў Новагрудак на летнікі, дзецям таксама падабалася, але і тут таксама ўсё адбылося вельмі добра. Дзякую вам за ўсё, нехай Боженька благаслаўляе. Я звяртаю вашу увагу, што ёсць 6-й нумар часопіса «Аве Марыя» і «Дыялог». 2-й нумар часопіса «Наша вера». Купляйце, калі ласка, часопісы, яны для нас друкуюцца. Вось гэта ўсе аб'явы. Зараз прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. Нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Святый Архангеле Михаиле, своёю любов'ю
что пробачает людей за грехи. Иисус, тримає в обіймках Твой крижі мой, аж дорого пішти. Серце Христа, полное болю, для нас палає чистой любовью. Серце Христа, полное болю, одна часова сгорає з любов'ю.